Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Меня зовут Ганна, я представляю команду філалагічнага факультэта універсітэта імя Францыска Скарыны. Со мной сегодня гуляют Мария, Ганна, Рената и Дарья. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску – краваць, па-беларуску – частка слова, якая ўжываецца пасля кораня і служыць для ўтварэння новых слоў, гэта колькі складоў у слове навальніца. У якім годзе адбылося ўз'яднанне заходняй Беларусі з БССР? Па вадазборы якой беларускай ракі сяліліся радзімічы? Згадайце жартаўліва-ласкавую назву рэактыўнага мінамёта часоў Вялікай Айчыннай вайны, устаноўленага на аўтамабілі. Глох – гэта зброя ці расліна? Паэму «Страцім лебедь» напісаў Богданович. Імя паэта назавіце. Як называецца зімова-вясенні тыдзень перад пачаткам Вялікага посту? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Якая птушка лічыцца сімвалам Беларусі? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Ганна, я набрала наибольшую колькость баллов, обираю категорию «Культура» и гулять буду у другой. Меня зовут Дарья, я набрала другую колькость баллов, я выбрала категорию «История» и буду третьей. Меня зовут Ганна, мне засталась категория «Мовы», и я буду гулять первая. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта капітан каманды Ганна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Ганна, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Вітаю таксама. Скажыце, калі ласка, вы ўзялі на сябе ролю капітана каманды. Чаму? Вы заўсёды першая? Не, але ва універсітэце мне падабаецца быць адной з першых і браць ініцыятыву ў свае рукі. Вось. Цудоўна. Вы студэнтка якога курса? 3-го курса філалагічнага факультэту. Зразумела. А якім чынам выбіралі менавіта філалагічны факультэт? Мне беларуская мова падабаецца яшчэ са школы. Мае настаўнікі мне прывілі любоў да роднай мовы і літаратуры. Гэта цудоўна. Ну што, Ганна, гуляем? Так, гуляем. Першае пытанне з катэгорыі «Мова».
у множным ліку бровы. А як правільна ўжываць гэты назоўнік у адзіночным ліку? Варыянты. Гэта броў, брова ці брыво. Я ведаю адказ. Гэта брыво. Я вучыла гэта ў школе і як выключэнне. І мне можна ночью разбудить, я скажу, что это будет брыво. О, цікавая формуліроўка. Можна ўначы разбудзіць, але Ганна не памяняе свайго рашэння, так? Гэта будзе брыво. Но я супраціўляцца не буду, я прымаю ваш адказ. І давайте просто паслухаем. Гэта правільны адказ. Дзякуй вялікі. Бровы у множным ліку, брыво у адзіночным ліку. Наступнае пытанне. Пастаўце назоўнік плеш, у сэнсе лысіна, у форму творнага склону адзіночнага ліку. Будзе плешшу, плешам ці плеш'ю? Я лічу плешу. Яна гучыць правильно. Найбольш па-беларуску, так? Плешу. Першы варыянт. Плешшу, першы варыянт. І няма ніякага сумнення. Ёсць. Ёсць? 3, 2, 1. Ганна, ваш адказ. Мой адказ плешу. Вы абралі першы варыянт. Так. А трэба было б другі. Ганночка, вы неправильно адказалі. Чаму? Таму што проста неправільна вызначылі род гэтага назоўніка. Слова плеш у беларускай мове гэтак жа, як і сабака. Мужчынскага роду. Ну вось цяпер запомніцца. Так. Сабака мужчынскага і плеш. Ён мой. Буду ведаць. Ганночка, ідзем далей. Які з прапанаваных варыянтаў будзе правільным? 3 разы на тыдзень, 3 раза у тыдзень ці 3 разы у тыдзень? Першы варыянт 3 разы на тыдзень. Ён правільны. Ён сустракаецца часцей у літаратуры і ў мове. Я лічу, што гэта ён. Дзяўчына, якая шмат чытае, шмат запамінае. І вы даеце такія адназначныя адказы. Вось толькі так і ўсё, і больш ніяк. Вы выбіраеце 3 разы на тыдзень. Так. Я прымаю ваш адказ. І хачу сказаць, што ён правільны. Малайчына, Ганна. Наступнае пытанне закранае тэму фразеалогіі. Вызначце, якое значэнне мае фразеалагізм «забіваць бакі». Заканчваць справу, прызначаць сустрэчу ці падманваць? Цікава. Як вы з фразеалагізмамі сябруеце? Так. 50 на 50. 50 на 50. А ўжываеце ў сваім жыцці? У маўленні? Рэдка. Забіваць бакі. Якое ж значэнне ён мае? І, дарэчы, у Ганны ёсць яшчэ падказка сяброў. Напэўна, я ей скарыстаюся зараз. Добра. Сяброўкі, дапамажыце мне, калі ласка. Фразеалагізм «забіваць бакі» имеет значэнне заканчваць справу, прызначаць сустрэчу ці падманваць. Ганночка, глядзіце, што атрымалася. Усе вашы сяброўкі гавораць аднадушна, што забіваць бакі – гэта значыць падманваць. Я давяраю ім. Таму я абіраю В – падманваць. Калі мы кажам «забіваць бакі», то маем на ўвазе дзеяслоў «падманваць». Гэта правільны адказ. Дзякуй. Малайчынка, цудоўна. Ужо 5-е пытанне. Ганна. Хутка. Адзначце слова з другім націскным складам. Словы чытаць не буду. Вы іх чытайце самі
і разважайце, калі ласка. Так, я ведаю 11, 100%. Так, Каменьчик, так. А вось гэтае слово пачытайце па складах. пасланец. Ме – гэта другі склад, Так, і націск падае на Е, тому гэта другі націскны склад. Я бы поставила пасланец, але каменьчик я упэўнена на ўсе 100, што гэта другі склад. а пасланец ці пасланец вы не ведаеце. Не. І таму, Ганначка, вы абіраеце варыянт. В каменьчик. Я прыняла ваш адказ. 11. Націск падае на трэці склад. Тут вы правыя. Пасланец. Націск падае на трэці склад. Каменьчык на другі. Вы правільна адказалі, малайчына Ганна. Дякую. І апошняе пытанне, Ганначка. Вось як хутка мы падышлі да фіналу, лічыце. Як сказаць і напісаць правільна? Пайсці у арэхі, пайсці па арэхі ці пайсці за арэхамі? Гэта было на апошняй пары, на якой я была в пятницу. Мне кажется, пойти у орехи, як у грибы, а па гэта па хлеб, па частунак нейкі ў магазин. За не, гэта за чалавекам, мабыць, пойти у орехи. Мне кажется, все ж таки пойти у орехи. Пайсці ў арэхі. Прымаю адказ. Дзякуй, Ганна. Вось як жа ўсё-таки важна прысутнічаць на занятках. Вы малайчына, вы ўсё правільна адказалі. Пайсці ў арэхі. Беларусы ідуць па што? Па ваду, па хлеб, па сякеру. Але у лес, у грыбы, у ягады, у арэхі. Вы малайчына. Дякую. У вас 50 балаў. Вы можете прымножыць свае балы на 10, 20, 30, 40 ці 50 балаў. Боюсь рызыкаваць баламі. Боіцеся рызыкаваць? Так. Чаму? Не ведаю. Мне кажется, я не адкажу на пытанне. Ой, не, трэба заўсёды быць упэўненым у тым, што ўсё атрымаецца. Гэта моя такая парада. Вот, давайте. Так, добра, угаварыла. Ганначка, колькі балаў ставім на кон? 10. 10. Усяго. Добра. Увага, пытанне. Без якога аксесуара ў адзенні нашы продкі не лічылі магчымым выйсці з хаты? Мабыць, які-небудзь пояс ці нешта на рубаху. На рубаху? Ну, як жилет, мабыць, Так. які-небудзь. Ну, згадайце малюнкі, згадайце. Ці у кожнага быў гарсет. Я згадую пояс. Гэта правільны адказ, малайчына, пояс, вядома. Можна было выйсці з хаты без шапкі, басанож, але без пояса ні завошта. І гэтага правіла прытрымліваліся ўсе. Дарэчы, незалежна ад полу і сацыяльнага статусу. Дзякуй вам за вашу гульню. У вас 60 балаў, а хопіць іх для перамогі ці не? Гэта стане зразумелым, калі згуляюць вашыя сяброўкі. Поспехаў, Ганна. Дзякуй вялікі. Ганна, я вас вітаю на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. У вас катэгорыя культура. Так, А чаму менавіта яе вы выбралі? таму што я вельмі зацікаўлена беларускай культурай, я вельмі люблю беларускі фальклор. Я яго збірала на фальклорнай практыцы ў сваём універсітэце. І дзеля мяне беларуская культура гэта, праз некалькі гадоў абучэння гэта частка мяне. Таму я вырашыла, што я
больш у гэту катэгорыю. Дык вось гэта ваша зацікаўленасць. Вынік той самай практыкі? Да, таксама. У мяне бабуля вельмі многа спявала песен у дзяцінстве, калі я была яшчэ маленькай, і гэта таксама на мяне паўплывала. Цудоўна. Ну што ж, гуляем? Гуляем. Першае пытанне. У якім месяцы адзначаецца Міжнародны дзень роднай мовы? Ёсць такое свята. І варыянты: студзень, люты, снежань. Я думаю, што ў лютым. А чаму? Інтуіцыя. У нас ён праводзіўся ў універсітэце. Яго арганізавала кафедра беларускай мовы і літаратуры. Вось. І мне здаецца, што гэта было у лютым, але ў студзені. Ці ў лютым, ці ў студзені, Да. так? А, дарэчы, якія мерапрыемствы там у вас былі? Што, з чым гэта было звязана? У нас квесты былі. Па беларускай мове? Па беларускай мове, да. Так, мы шукалі адказы, бегалі па кабінетах. Ось. Гульні такія? Гульні, да. І мерапрыемства, прысвечаныя мове. Нам апавядалі пра этымалогію, ось, што адкуль пайшло, вось пра гэта. І, дарэчы, Ганна, у вас ёсць падказка сяброў, так што... О, а можна я ёй скарыстаюся? Адразу? Адразу. Адразу. Сяброўкі, дапамажыце мне, калі ласка. У якім месяцы адзначаецца Міжнародны дзень роднай мовы? Студзень, люты, снежань. Вашы сяброўкі раяць вам узяць варыянт люты. Я згодна. Я таксама так думаю. Вы так жа гаварылі, праўда? Да. І я скажу, што гэта адказ правільны, малайчына. Наступнае пытанне. Бацька якога з беларускіх аўтараў па прафесіі быў лесніком? Варыянты. Я ведаю. А вы варыянты ведаеце? Я варыянты ведаю. Я ведаю, хто гэта быў. Янка Купала, яго бацька лесніком. Так, чакайце. Янка Купала, Аркадзь Куляшоў ці Іван Шамякін? Янка Купала. Адразу. Янка Купала. Адразу. І не хочаце разглядаць? Не. На аўтамаце казала, таму што, я ўпэўнена, што ў яго бацька быў лесніком. А вы, калі ўпэўнены, то рашэнне не мяняеце свайго? Не. Не. Ну што ж, добра. Бацькі Аркадзя Куляшова былі вясковымі настаўнікамі. Нягледзячы на сваё шляхецкае паходжанне, бацька Янкі Купалы належаў да беззямельных сялян, і ён не быў лесніком. А вось бацька Івана Шамякіна любіў лес і працаваў у ім. Ганна, вы неправільна адказалі. Всё добра? Бацька Якуба Коласа быў лесніком. І ў новай зямлі ён пра гэта пісаў. Вы проста ад хвалявання забылі, Ганначка. Так, пасумавалі трэцяе пытанне. Як беларусы могуць называць свайго дзядзьку, брата сваёй маці? Дзевер, вуй ці швагер? Дзядзько, брат, маці. Гэта не дзевер. Так. Значыць, либо вуй, либо швагер. Так. Вуй? Гэта ваш адказ. Я думаю, што так. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Швагер – гэта сястрын муж. Дзевер – мужаў брат. А вось вуй – гэта брат маці, дзядзька. Вы правільна адказалі. Малайчынка. Ідзем далей? Ідзем. Перад вамі партрэт. Які вядомы беларускі мастак спецыялізаваўся на партрэтным жывапісе? Апалінарый Гараўскі, Нікадзім Селівановіч ці Вітольд Бялыніцкі-Біруля? Я па сучаснаму іскусству. Ну, гэта ўсё мастакі мінулага. Да, так.
Ганна, калі ласка, вырашайце. Никодим Селиванович. Гэта ваш адказ? Да. Гэта падказка вашага сэрца? Так. Ну, добра. Асноўную частку творчасці Апалінарыя Гараўскага складаюць пейзажы. Вітольда Бялыніцкага Бірулю мы ведаем як беларускага Левітана. Вы адказалі правільна. Никодим Селиванович, аўтар гэтага партрэта, аўтапартрэта. Ён спецыялізаваўся на партрэтным жывапісе. Дзякуй, ідзем далей. У якой вобласці Беларусі знаходзіцца помнік архітэктуры 13 стагоддзя Белая вежа? У Гродзенскай, Віцебскай ці Брэсцкай? 13 стагоддзе. Белая вежа. У Брэсце Камянец. А ў Камянцы? Белая вежа? Вы былі, дарэчы, у Камянцы? Бачыла, міма праязджала. Ага. Вось, мы не заставаліся там, мы ехалі ў Пушу, але у нас была экскурсія па ўсей Брэсцкай вобласці. Вось нам казалі. Ну, мне здаецца, што гэта такі вопрос з падкавыркай. Да? Таму Якая тут падкавыка можа быць? Белая вежа, Белая вежа. ну, яна можа... Яна толькі адна ў Беларусі. Так, я думала, у Віцебске. Не, Гродно. Давайте Віцебск, Гродно, Брэст. Ну, у Брэсце гэта было б занадта проста. Ганна, ваш адказ 3, 2, 1. Давайте ў Гродзенскай. Мне прымаць адказ? Прымайце. Белая вежа, яна сапраўды не белага колеру. Яна не белага колеру. Яна яшчэ называецца Камянецкая вежа. Ганна, мы все пра яе расказалі, што гэта ў Камянцы, што гэта ў Брэсцкай вобласці. Чаму сплыла Гродзенская вобласць? Таму што вы яе таксама любіце наведваць. Там будынкі белыя. Вось што робіць хваляванне, Ганначка? Я спадзяюся, што вы не будзеце сумаваць, як вы кажаце, таму што гэта неправільны адказ. Я ўжо зразумела. 6-е пытанне. Як сама царыца у залатой кароне ідзе яна ў вяночку паміж спелых гоняў? Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Ніл Гілевіч, Пімен Панченка ці Янка Купала? Гэта похоже на Купалу? Мне так здаецца. Пімен Панченка напісаў упэўненасць, ён больш пра грамадскую лірыку быў, а дзеля Ніла Гілевіча ён быў пазней за іх, за ўсіх. І неяк на яго Не падобна. Не падобна. І вы кажаце, што гэта Купала. Янка Купала. Так. Я прымаю ваш адказ. Верш Жняя з ляўкоўскага цыкла. А каму належаў ляўкоўскі цыкл? Панченка. Янку Купалу, вы правильно адказалі, малайчына. Малайчына, як адчула. Я вам задала 6 пытанняў. На 4 з іх вы адказалі правільна. У вас 40 балаў. 40. Гэта, вядома, недастаткова для таго, каб прэтэндаваць на перамогу. Таму што у Ганны, якая гуляла перад вамі, у яе 60. Але вы можете выправіць становішча. Вы можете паставіць на кон пэўную колькасць балаў ці увогуле ва-банк пайсці і набраць максімальна 80. Я згодна ісці ў ва-банк. Вы ва-банк ідзеце. Так. Цудоўна, рызыковая дзяўчына. Усе 40 балаў на кон. Цудоўна.
Які абавязковы элемент жаночага адзення беларусаў у 16-м, пачатку 20-го стагоддзя апранаўся спераду на сукенку або спадніцу? Фартук. І гэта правільны адказ. Ганна, я вас віншую, у вас 80 балаў. Пляскайце ў далоні. Малайчына, шчаслівая? Ну, так, могла б лепш. Магла б лепей, але пакуль першая. На гэты момант вы першая. Вітаю вас, Даша, на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень. Добрый день. Вы філолог. Так. Ваша спецыяльнасць? Беларуская мова, літаратура і англійская мова. Зразумела. А вось ёсць у вас нейкая мэта вывучыць там яшчэ 1, 2 ці 3 мовы? У будучыні я бы хацела вывучыць японскую мову. А чаму менавіта яе, а не кітайскую, напрыклад? Мне падабаецца японская культура, іх склад жыцця, мне падабаецца і самі людзі, і вось горад, яны такі вялізны, прыемны, такі цудоўны, вось ён мне вельмі падабаецца. Ну, вы захапіліся японскай культурай, Да. таму і мову таксама хочаце вывучыць. Да. Ну, гуляем? Давайте паспрабуем. Я, вядома, жадаю вам перамогі, Даша. На гербе якога беларускага горада размешчана выява Пегаса? Варыянты: Гомель, Слуцк, Клецк. Угу. Ваше разважанне. Это не Гомель, у Гомеля Рысь, Так. а вось Слуцк и Клёцк. Это надо подумать. Ну, одразу ісці за дапамогай как-то хочется спочатку самой. Калі ласка, вы выбираете любы шлях. Любы. У нас, вы кажете, что докладно не Гомель, это докладно. Слуцк ці Клецк. Да. Сердце подсказывает на Слуцк. Это ваш адказ? Наверное, лічу, что гэта Слуцк ўсё ж. Все ж таки Слуцк. Да. Паляўнічы рог і княжацкая карона намаляваны на гербе Клецка. Рысь на гербе Гомеля. А вось выява Пегаса на гербе Слуцка. Вы правильно адказалі. Дзякуй, Даша. Папляскайце ў далоні. Здыміце напружанне. Гэта дапамагае, дарэчы. І атрымайце другое пытанне. Якая рака перасякае дзяржаўную мяжу Беларусі 3 разы? Бесяць, Дняпро ці Сош? Ну, гэта занадта не Сош. Не Сош, Не, а Сош колькі разоў перасякае? Сош у нас ідзе вось Гомель, дзе ён там. Мабыць, 2 разы. 2 разы, на вашу думку, так. Ну, тут Я яшчэ яшчэ... лічу, гэта ўсё бесіць. Даже не памятаю гэтую раку, насамрэч, бесіць. Вось Дняпро памятаю, Сош бесіць, дзе яна знаходзіцца, не памятаю. Моя бесяць. Ёсць такі паэтычны твор у Аркадзя Куляшова. Моя бесяць. Угу. Пусть будзе Сош. Няхай будзе Сош. Сош. Ваш адказ. Мой адказ Сош. Прымаю ваш адказ. Дняпро перасякае дзяржаўную мяжу Беларусі двойчы. Двойчы перасякае дзяржаўную мяжу Беларусі і яго прыток. Сош. Бесяць прыток Сожа перасякае дзяржаўную мяжу тройчы. Вы памыліліся, Даша. Ўсё ж спачатку я вырашыла верна, што 2 разы Сош. Ну, так бывае. Нічога страшнага. Нічога страшнага. Наступнае пытанне. Якую назву мела аперацыя беларускіх партызан, накіраваная на вывад са строю транспартных ліній нямецкіх акупантаў вясной і летам 1943 года? Гэта я ведаю. Граніт, Зыслаў ці Багратіён? Гэта Багратіён.
Багратіён. Ну, мне здаецца, вось такая маштабная назва Багратіён. Так і було. І у нас пытанне, якую назву мела аперацыя беларускіх партызан, не ўсёй арміі, беларускіх партызан, накіраваная на вывад са строю транспартных ліній нямецкіх акупантаў. Ну, тоді давайте спитаємо у моїх сябровок, Ага. каб я була упевнена. Ці, може, я помилилася, вони мені підкажуть вірний адказ. Сябровки, допоможіть мені. Якою назву мела операція білоруських партизан, накірована на вивод со строю транспортних ліній німецьких окупантів весною і літом 1943 года? А. Граніт, Б. Зислав, В. Багратіён. Дашачка, які варыянт прапанавалі вашы дзяўчаты? Яны гавораць, што гэта граніт. А вы гаворыце Багратіён. І як вы паступіце? Я даверуся сваім сяброўкам. Граніт. Я прымаю ваш адказ. Багратіён, як вы казалі, аперацыя па вызваленні Беларусі. Вось яна называлася Багратіён. А тая аперацыя, пра якую пытанне гаворыць, яна называлася Граніт. Дзякуй, вы правільна адказалі з дапамогай вашых сябровак. Дякую. Дякую, мої сяброўкі. Даша, ідзем далей. Наступнае пытанне напалову паэтычнае. Нас падзялілі. Хто? Чужаніцы, цёмных дарог махляры. К чорту іх межы, к д'яблу граніцы, нашы тут гоні бары. Якой гістарычнай падзеі Якуб Колас прысвяціў гэтыя радкі? Варыянты: брэсцкі мір, рыжскі мір, ніштатскі мір. Рыжскі мірны дагавор, калі я не памыляюся, ён быў у 1900, там у 1921 годзе, ці ў 1919, не, у 21 годзе. Брэсцкі мір 1500-е гады. Ніштатскі мір я увогуле не ведаю гэтага. Ну вось паміж А і Б. Ідзе. Брэсцкі мір ці рыжскі мір? Ну, ніштатскі зусім не ведаю, таму і не бераце яго. А пра што гэты верш? Вы вось пачытайце, у сутнасць унікнеце. Можа, пра якую падзею? Згадайце, пра якую падзею гаворка ідзе? Ну, вось рыжскі мірны дагавор, там пасля Першай міровой вайны там Беларусь дзялілі. Беларусь дзялілі? Там я памятаю, што былі некалькі вось прысоедзіненняў у Беларусі. Там 1924 я памятаю, Гомель прысоедзініўся. 3, 2, 1. Калі ласка, ваш адказ, Даша. Пусть будзе брэсцкі мір. Я прымаю ваш адказ. Брэсцкі мір быў заключаны ў 1918 годзе. А ў гэтым вершы вы абсалютна правільна сказалі. Падзеі па дзелу Беларусі. 1921 год. Ну чаму ж вы выбралі брэсцкі мір, калі гэта рыжскі мірны дагавор? Разважала верна. Даша, вы неправільна адказалі. Ну... Дарэчы, ніштатскі мір быў заключаны ў часы Петра I. У 1921 годзе па умовах рыжскага мірнага дагавору частка Беларусі адышла да палякаў, а частка засталася з Беларусю, з беларусамі. І вось менавіта пра гэтыя падзеі пісаў Якуб Колас. Не зразумела. Ну, цяпер вы гэта ведаеце дакладна. Наступнае пытанне. Які з беларускіх гарадоў першым атрымаў магдэбургскае права? Полацк, Бярэсце, Гародня. Полацк, я памятаю, што ён першы быў вось узгаданы у 862 годзе, это я памятаю. Так. Так, Гародня, Бярэст, Полацк. 3, 2, 1. Даша? Гародня. Гародня, гаворыць Даша. Я прымаю адказ.
У 1390 годзе першым атрымаў магдыбургскае права горад Бярэсце. Уже не цікаво. Ось як адкінула галаву Даша. Наступнае пытанне. Якая з манет Вялікага княства Літоўскага мела большую вартасць? Шэлег, пенязь, грош. Шэлег, не зусім веду такого, пенязь і грош. Грош, там, пені. Ну, больш весомо гучаць грошы. Грошы, грошы. Відаць, нашы грошы ад гэтай назвы, правда? Ну, грош. да. Угу. Дык што, адказваем? Пусть будзе грошы. Грош. Няхай будзе грош, кажа Даша. Адзін літоўскі грош адпавядаў 10 пенязям. Такім чынам, грош больш, чым пенязь. Ну а шэлег – гэта таксама, як і пенязь, была мелкая разменная монета. Грош большую вартасць меў. Вы правильно отказали. Даша, у вас 30 баллов. Вы можете павялічыць тую колькасць баллаў, якая у вас ёсць. Хочаце? Удвая. Адразу. Ну, только если я пойду в банк, или я ж могу ей не отказать верно. Гэта той выпадак, калі вы просто мусіце пайсці ва банк і даказаць самой сабе, што у вас все добра. Ну, давайте паспрабуем в банк. Давайте. 30 баллаў Даша ставіць вось сюды, ідзе ва банк і атрымлівае пытанне па мове. Ці верыце вы, што ў прыметніку каменны націск падае на першы склад? Так, перший склад. Каменны. Так, у нас каменны идет. Перший склад у нас это К. А у нас каменны. Не каменный, это не русская мова. Каменная. И он падает на другий склад. Значит, А пытанне як гучыць? Ці верыце вы, што ў прыметніку націск падае на першы склад? Вы верыце ці не? нет. Это ваш адказ? Да. Вы правильно отказали. Сапраўды, у прыметніку каменны націск падае на другі склад. Так, як вы сказали. Давайте вашу руку. Спасибо. Дзякуй вялікі. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Ганне. Ганна, трымайце, вы яго заслужылі. Віншую. Мне вельмі спадабалася гульня. Я хацела бы падзякаваць сваім сяброўкам, якія мяне падтрымывалі і падказвалі. Дзякуй вам. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.